Путін хоча атакаваць з беларускай тэрыторыі нават не Украіну, а Сувалкі, нанесці тактычны ядзерны удар і паставіць НАТО перад фактам: ядерная вайна ці капітуляцыя. Наколькі сур'ёзна можна ўспрымаць перасцярогі Піянткоўскага, ці гэта вот ўсё з кшталту такіх вот пужалак, каб трымаць у тонусе сваіх праціўнікаў? Ну гэта зразумела, з ядернай зброі гэта такая гісторыя. Была ж у свой час заява Владимира Путина, які казаў, што калі будзе пагроза існаванню Расійскай Федэрацыі, ён не выключае, што будзе прыменена, што Расія ў гэтым выпадку гатовая прымяніць нават і ядерную зброю. А вось пытанне пагроза існавання — гэта такое вельмі супярэчлівае пытанне і такое вельмі суб'ектыўнае пытанне, калі на самой справе існуе пагроза існаванню, калі не існуе. Таму тэарэтычна, канешне, мы сёння жывем у такі час, калі тэарэтычна уявіць ужо у міжнароднай палітыкі можна ўсё, што заўгодна. Бо калі б вы размаўлялі яшчэ недзе 15 гадоў таму з экспертамі наконт таго, ці магчыма тое, што адбылося з Украінай, з Крымам, ці магчыма анексія Крыма, дык заходнія эксперты аднагалосна сказалі: не, гэта цалкам выключана, гэта чырвоная лінія, гэтую лінію ўжо ніхто перайсці ў Еўропе пасля другой сусветнай вайны не зможа, не здолее. Сёння гэта рэчаіснасць. Расійская акупацыя і расійская анексія Крыма стала рэчаіснасцю. У такіх умовах сёння магчыма што заўгодна, і тэарэтычна можна ўявіць нават той жахлівы сцэнар, про які казаў спадар Піянткоўскі. Мне ўсё ж таки гэта падаецца фантастычнай, але сёння мы жывем, як я ўжо казаў, мы жывем у часы, калі нават фантастычныя рэчы могуць стаць рэальнасцю. Калі мы ўсё ж таки вернемся да рэальнасці, дык былі заявы кіраўніцтва ўзброеных сілаў краінаў Балты і Польшчы, яны расцэньваюць такі сцэнар як малаверагодны. Сёння, калі я не памыляюся, была заява з Эстоніі, яны на сённяшні момант не разглядаюць такой, не лічаць гэта сур'ёзнай пагрозай вайсковую аперацыю супраць Эстоніі з боку Расіі. Таму я думаю, што краіны НАТО ўсё ж таки гэта застаюцца краіны НАТО, і гэта ўсё ж таки пакуль для Расіі чырвоная рыса. Іншая справа, канешне, Украіна, і там магчыма сур'ёзныя праблемы, бо сёння ўжо зусім відавочна, што ў выпадку, і пра гэта нават адкрыта піша і тая ж заходняя прэса, калі сапраўды пачнецца вайсковая аперацыя супраць Украіны з боку Расіі, то Расію, безумоўна, чакаюць вельмі сур'ёзныя і вельмі жорсткія санкцыі. Гэта так, гэта ўсё будзе, але зразумела, што вайсковую дапамогу, каб вытрымаць гэтую агрэсію, Украіна не атрымае, і таксама змагацца за Украіну войскі НАТО таксама не будуць. І гэта відавочна. Сітуацыя зараз такім чынам складваецца, што, здаецца, калі Расія захоча нейкім чынам спрычыніць Беларусь да сваіх намераў на украінскім накірунку, будь то тэрытарыяльна скарыстацца, ці, можа быць, увогуле нават салдатамі, то выглядае на то, што Лукашэнку будзе цяжка адмовіць такой сяброўскай просьбе свайго партнёра. Я тут нават не ведаю, ці гэта такая, ці вось калі мы разглядаем гэтую сітуацыю, і асабліва заходняя прэса гэтым захапляецца, там Расія паказваецца як такі матор агрэсіі, а Лукашенко, калі ўзгадваецца, дык толькі ў якасці нейкага васала Расіі. Калі мы паглядзім на заявы Лукашэнкі, які ён робіць апошнім часам і па казахстанскім пытанні, і па украінскім пытанні, і ўвогуле ў дачыненні да краінаў Захада, дык складваецца ўражанне, што вось гэтыя усе агрэсіўныя дзеянні ў дачыненні да Украіны, напрыклад, што яны поўнасцю стасуюцца з інтарэсамі Лукашэнкі, і што ён як бы зусім не супраць.
Мне падаецца, што Лукашенко чакае таго, што будзе ісці на украінскім напрамку, і становішча можа скласціся ўвогуле так, калі будзе нейкае абвастрэнне на мяжы. Вось сёння ўжо былі навіны пра польскага вайскоўца, які нібыта парушыў тэрыторыю, увайшоў са зброі на тэрыторыю Беларусі. Вось дэманстраваліся гэтыя кадры на беларускім тэлебачанні, наколькі я разумею, рознага штату тэлеграм-каналаў дзяржаўных гэта было. Калі некае такое абвастрэнне будзе, дык можа і ўвогуле не так стацца, што рэферэндум не адбудзецца. Так што Лукашенко чакае, і мне падаецца, што Лукашенко цалкам гатовы дзейнічаць у рэчышчы расійскай палітыкі, і мы ж нават не ведаем, якія там ідуць прапановы з боку Лукашэнкі. Ну, калі мы паверым Лукашенку, вось, напрыклад, яго рыторыка пра Казахстан, увод войскаў у Казахстан, план гэтай аперацыі ў Казахстане, яму было менавіта вельмі важна падкрэсліць, што ён рабіў гэта разам з Пуціным, што яны гэта рабілі сумесна. Калі яны рабілі гэта сумесна ў дачыненні да Казахстана, чаму яны не могуць зрабіць нешта сумесна ў дачыненні да Украіны? Ну да, тым больш, што как бы выгадна накал сітуацыі напружання у іншым дзесьці там знешнім перыметры, а не ўнутры, і з улікам таго, што, як сцвярджаюць эксперты, вось той же самы Валер Карбалевіч у нас у эфіры і Сергей Чалы, які сцвярджаюць, што склалася такая сітуацыя, што гэты рэферэндум не патрэбны нікаму, ні ўладзе, ні Лукашэнку, ні апазіцыі, нікому. Вот, і зараз толькі знайсці прычыну адмовіцца яго праводзіць, а вот вам і добрая прычына сама намалёўваецца. Як вы слушна заўважылі, распрацаваў, так бы мовіць, пры дапамозе Пуціна уваход у Казахстан, можа там сядзіць зараз, распрацоўвае планы наконт Украіны. Так, это цалкам магчымы варыянт. Сапраўды, гэта слушна, гэта рэферэндум Лукашенко на дадзены момант ён не патрэбны. Мне падаецца, што галоўная выснова для яго пасля казахстанскіх падзеяў, што трэба сядзець па магчымасці як можна працяглы тэрмін. Ці адбудзецца нейкі трансфер, ці Лукашенко ўвогуле пра нейкі трансфер улады цяпер, пра нейкі транзіт улады задумаецца, гэта пытанне. Калі нават у такога чалавека, як Назарбаев, усё так дрэнна ў выніку атрымалася. Ну, ў прынцыпе, дрэнна. Гэта зусім не тое, што ў Казахстане ў выніку адбылося, калі клан Назарбаева фактычна страчвае ўладу, гэта зусім не тое, як сябе, напэўна, Нурсултан Назарбаев, не тое, пра што ён марыў, не тое, што ён хацеў пабачыць напрыканцы свайго жыцця. З 1 студзеня у Савеце ЕС кіраваць на паўгады будзе Францыя. І зараз, судзячы па рыторыцы міністра замежных спраў Францыі, даволі жорсткае стаўленне да падзеяў ва ўкраіне. Кіраўніцай Еўрапарламента стала таксама палітык, якая займае вельмі жорсткую пазіцыю адносна беларускага рэжыма. Што это азначае для Беларусі? Ну, калі азначае, будуць нейкія там ўсё ж такі змены ў еўрапейскай палітыцы ці не? Яны могуць быць, асабліва гэты французскі выпадак, ён вельмі цікавы, бо ў Францыі будуць выбары, і шэраг кандыдатаў, якія таксама маюць шансы, асабліва з папулісцкага боку, у іх выразная прарасійская пазіцыя. Так бы мовіць, прэзідэнту Макрону прыйдзецца нешта з гэтым рабіць, і яму трэба будзе паказваць, што ён моцны прэзідэнт, і калі будзе сапраўды сур'ёзны крызіс ва ўкраінскім кантэксце, дык яму прыйдзецца дзейнічаць вельмі рашуча. Таму мне падаецца, што французская рыторыка у дачыненні да Беларусі яна будзе больш моцная. Ну і Макрону таксама трэба прадэманстраваць мясцовым выбаршчыкам нейкія вынікі. Таму і таксама знешнепалітычныя, бо Макрон сябе і пазіцыянаваў як еўрапейскі прэзідэнт. Таму мне падаецца, што трэба чакаць у наступныя месяцы актывізацыі на еўрапейскім напрамку. Яна будзе не толькі з нямецкага боку, што ў прынцыпе чакана, але і з французскага.
Аналітыкі прыгадваюць словы Лукашэнкі, сказаныя яшчэ там паўгода ці можа быць болей таму, дзе ён сказаў пра тое, што мы не будзем зараз вот тут напружвацца і стрымліваць потокі мігрантаў і наркатрафіка. Ось цикл мігранцкі прайшоў. Ці думаюць у Еўропе пра тое, што зараз варта чакаць такога новага, уже зараз быў мігранцкі шантаж, а зараз будзе наркатычны шантаж Мінскам Еўросаюза? Ну, такая тэма ўздымаецца, калі, напрыклад, заходнія выданні публікуюць інтэрв'ю з беларускімі палітыкамі, напрыклад, з Паўлам Латушкам, альбо з усходнееўрапейскімі беларускімі экспертамі, тымі людзьмі, якія шчыльна займаюцца беларускай тэмай з Польшчы альбо з краінаў Балтыі, то гэта сапраўды тэма ўздымаецца, але сур'ёзна, на сур'ёзным узроўні гэтая тэма пакуль не абмяркоўваецца. Так бы мовіць, таких сур'ёзных артыкулаў пра тое, што вось гэта можа быць нейкім наступным крокам з беларускага боку. Не, гэтага пакуль няма. Пакуль галоўная тэма, якая ў беларускім кантэксце, еўрапейска-беларускім кантэксце ўздымаецца, гэта патэнцыйная пагроза з боку Беларусі ў краіне. Гэта тэма сапраўды прысутнічае. А што тычыцца мігрантаў, дык, дарэчы, Лаўроў прапанаваў Бербак тое, што ў свой час прапановаў і Путін расійскаму кіраўніцтву. Так бы мовіць, становішча на мяжы, тут Россия нічога сказаць не можа. Беларусь гэта суверэнная незалежная дзяржава, такая тыповая расійская рыторыка. Калі вы жадаеце вырашаць там нейкія пытанні датычна становішча на мяжы, дык размаўляйце, калі ласка, з Александром Лукашенко. Вось гэта паўтарыў Лаўроў. Ну, іншага, напэўна, у Германії ад яго і не чакалі. Што ж тычыцца міграцыйнага крызіса, дык Бербак павінна была ўзняць гэтае пытанне ў прынцыпе, таму што гэта вельмі важнае пытанне для яе партыі. Сярод прыхільнікаў яе партыі яны выступалі, там было шмат людзей, прыхільнікаў зялёных, якія выступалі за тое, каб тых людзей, якія знаходзіліся на мяжы, каб іх прынялі ў Германії. Так што прыхільнікі партыі яны, так мовіць, чакалі ад Бербак, што гэтае пытанне будзе узнята. Яна яго ўзняла, ну, адказ вядомы, нічога гэтай размовы ніякім чынам на сітуацыю не паўплываюць. Ніхто з Лукашэнкам сёння размаўляць не будзе, там не такая ўжо крытычнае становішча там на мяжы, каб нехта яму тэлефанаваў, нешта абмяркоўваў. Тэма, так бы мовіць, паступова сыходзіць. Я вярнуся да тэмы санкцый. Вы звярнулі ўвагу на тое, што нямецкае выданне Handelsblatt, прааналізаваўшы сітуацыю, ось санкцыі, якія ўводзіліся ў дачыненні да беларускага рэжыма за апошнія 1,5 гады, і прыйшло да высновы, што сур'ёзныя меры, гэта цытата, сур'ёзныя меры былі прынятыя толькі ў канцы 2021 года, і размова ідзе пра амерыканскія санкцыі супраць калійнай галіны Беларусі. А што ж еўрапейскія санкцыі? Там 5 пакетаў, і яны самі прызнаюць, што іх санкцыі, ну так, фікцыя. Яны прызнаюць тое, што гэтыя санкцыі пакуль не дасягнулі сваёй мэты. Становішча ў эканоміцы ў Беларусі кардынальна не пагоршылася, і санкцыі не, скажем так, санкцыі не паўплывалі на пагаршэнне эканамічнай сітуацыі, яны не вымусілі Лукашэнку пайсці на нейкія кампрамісы. Вось гэта яны прызнаюць, і яны лічаць, што тыя санкцыі, якія прэса лічыць, што тыя, дарэчы, не толькі прэса, былі ўжо выказванні еўрапейскіх палітыкаў, напрыклад, той жа міністр замежных справаў Літвы Ландсбергіс гэта падкрэсліваў, што тыя санкцыі, якія былі ўведзены з еўрапейскага боку, што гэта, ну, з пункту гледжання Еўропы гэтыя санкцыі лічацца сур'ёзнымі, але сваёй мэты нейкім чынам паўплываць на палітыку Лукашэнкі гэтай мэты санкцыі не дасягнулі. Пра што сёння пішуць, і шмат пішуць, гэта вельмі непрыемная тэма для краінаў Балтыі, гэта стаўленне балтыйскіх краінаў да санкцый. З аднаго боку, яны, як бы мовіць, былі маторам гэтых санкцый, калі справа даходзіла, так бы мовіць, да рэальных крокаў, высвятлялася, што там
было памкнення ісці на кампрамісы, не было такой гатоўнасці рэалізоўваць тыя жорсткія санкцыі, які на самой справе краіны Балтыі патрабавалі. І вось тут была сур'ёзная крытыка з боку уплывовых выданняў. Быў артыкул на гэтую тэму у Financial Times, і на днямі быў такі ж артыкул у нямецкай газеце Die Welt. Так бы мовіць, вось гэтае пытанне, што гэта за санкцыі, да чаго яны прыводзяць, чаго яны дасягнулі, што трэба рабіць, а калі трэба выводзіць у санкцыі, дык які, гэтае пытанне уздымаецца. Так бы мовіць, гэтая рэфлексія, яна прысутнічае. Яна будзе працягвацца, таму што дыскусія пра санкцыі, яна ж не спыняецца.